Астравеччына – край з адметным гістарычным лёсам. Рэгіянальна і гістарычна ён блізкі да Вільні. Сталіцы магутнай сярэднявечнай дзяржавы ў цэнтры Еўропы, Вялікага княства Літоўскага. Гістарычныя падзеі мінулых стагоддзяў не маглі не паўплываць на гэты рэгіён, і сёння Астравеччыну смела можна назваць інтэрнацыянальным краем. Этнічны склад раёна прадстаўлены і беларусамі, і літоўцамі, і палякамі, і рускімі, і украінцамі, і многімі іншымі нацыянальнасцямі. Зразумела, што пры такой колькасці прадстаўнікоў розных нацый на работнікаў дзяржаўнай установы Астравецкі раённы цэнтр культуры і народнай творчасці ускладваецца вялікая задача захаваць і перадаць культуру розных нацыянальнасцей. Для выканання гэтай задачы ў Астравецкім цэнтры створаны два аддзелы: аддзел рамёстваў і традыцыйнай культуры і аддзел развіцця народнай творчасці. У аддзеле рамёстваў і традыцыйнай культуры актыўна займаюцца развіццём саломапляцення і аплікацыяй саломкай. Ні адна выстава не абыходзіцца без майстар-класаў па саломапляценню Алёны Малашавай, Ганны Петрык, Аксаны Вакуліч, падчас якіх жанчыны актыўна дзеляцца сваім майстэрствам і вопытам з усімі жадаючымі. Шырока вядома на Астравеччыне імя майстра Беларускага саюза майстроў Валянціны Вінічак. Кожная яе праца індывідуальная і непаўторная. Ёсць у аддзеле рамёстваў і свае разьбяры Пётр Праўко і Геннадзь Саленік. Са звычайнага кавалка драўніны яны могуць стварыць сапраўдны шэдэўр. Няхай гэта будзе разьбяная шкатулка, вытачаны выраб або дэкаратыўнае пано. Іх працы з'яўляюцца упрыгожаннем любой выставы горада. Людміла Пратаковіч – майстар па вышыўцы стужкамі. Яе акуратныя прыгожыя работы гарманічна ўпісваюцца ў інтэр'ер, дыхаюць натхненнем і прыгажосцю. Віялета Бернатовіч – малады майстар па працы з фоаміранам. І ўжо сёння яна падае вялікія надзеі. Працуе дзяўчына над вырабам дэкаратыўных упрыгожванняў і пано, а яшчэ яна паспяхова асвойвае саломапляценне. Загадчыкам аддзела рамёстваў і традыцыйнай культуры на сённяшні дзень з'яўляецца сябра Беларускага саюза майстроў па аплікацыі саломкай Діяна Енза. Яе працы з саломкі можна ўбачыць у штогадовай рэспубліканскай выставе народнай творчасці «Калядныя ўзоры» і дзяржаўным літаратурным музеі Янкі Купалы на выставе «Узвесяліся, дружына Христовая». Діяна таксама займаецца роспісам па дрэве і шкле. Ёсць у Астравецкага раённага цэнтра культуры і народнай творчасці і шмат сяброў. Адным з іх з'яўляецца Марыя Мажэйка з Рымдзюнскага цэнтра культуры. За свае работы па ткацтву і карункапляценню, за ўклад за захаванне і развіццё гэтых рамёстваў, з дапамогай аддзела рамёстваў і традыцыйнай культуры ў снежні 2014 года жанчыне было прысвоена званне народнага майстра па ткацтву. Займаюцца тут і адраджэннем старых і амаль забытых мастацкіх промыслаў. Напрыклад, на кожнай выставе нашы майстры прапаноўваюць увазе гледачоў такія рамёствы, як пісанка і драпанка. Дзверы аддзела рамёстваў і традыцыйнай культуры заўсёды расчынены для ўсіх жадаючых і для новых прапаноў. Так, на апошнім дні беларускага пісьменства астравецкім творчым калектывам на конкурс самаробнай кнігі была прапанавана работа «Астравеччыны маладая рунь», якая атрымала дыплом першай ступені галоўнага ўпраўлення ідэалагічнай работы і па справах моладзі і ганаровую грамату гродзенскага аддзялення Саюза мастакоў. Самаробнай кнігай нашых майстроў зацікавіліся нават у нацыянальнай бібліятэцы. Славіцца Астравеччына і сваімі песнярамі. Ні адно свята раённага ці абласнога маштабу не абыходзіцца без удзелу народных калектываў Астравеччыны. Бурнымі авацыямі кожны раз сустракаюць слухачы выхад на сцэну такіх калектываў, як «Світанак», «Кемяліна» і «Скарбніца». Менавіта за захаванне нацыянальных культур традыцый і адказвае аддзел развіцця народнай творчасці пад кіраўніцтвам Святланы Лета. Сёлета адзначае сваё 30годдзе народны калектыў «Жильвіціс» з аддзела культуры і вольнага часу аграгарадка Хірвяты, які знаходзіцца ў аграгарадку Рымдзюны. Цяжка ўявіць, што апошнія 10 гадоў ансамбль амаль не функцыяваў, і толькі дзякуючы намаганням аддзела культуры Наталі Бялячыц атрымаў другое жыццё. За час свайго існавання калектыў неаднаразова ўдзельнічаў у днях культуры Хірвяцкага краю ў горадзе Вільнюс, народных святах, якія праходзілі на Астравеччыне, а таксама рэгіянальных фестывалях народнай песні «Песня памежа». Тут жа пад прыглядам і пад парады старэйшага пакалення маладыя ўдзельнікі ансамбля «Жильвіцеліс» вучацца ткаць, вышываць, вязаць кручком. Амаль забытыя традыцыі, заняткі і песні атрымліваюць другое жыццё праз цікавасць да іх наведвальнікаў і гасцей Рымдзюнскага дома культуры. Значна маладзейшае дзіцячае аматарскае аб'яднанне «Вянок» з аграгарадка Міхалішкі мэтай сваёй працы зрабілі збор мясцовага фальклору і адраджэнне беларускай спадчыны. На сваіх імпрэзах яны знаёмяць сваіх гасцей з абрадамі і святамі. Ва ўзорным ансамблі «Міхалінка» займаюцца маладыя дзяўчаты, якія захоўваюць і прымнажаюць культурныя каштоўнасці сваіх прабабуль. Створаны ён у 1999 годзе. Нязменным яго кіраўніком увесь час з'яўляецца Святлана Шаблінская.
На рахунку ансамбля шмат дыпломаў і ўзнагарод раённых, абласных і рэспубліканскіх конкурсаў. Міхалінка двойчы станавілася лаўрэатам конкурса тэатральных і фальклорных калектываў на міжнародным дзіцячым форуме «Зялёная планета» ў Маскве. Ёсць на Астравеччыне і свой народны тэатр, кожнае выступленне якога праходзіць на ўра. За захаванне беларускіх народных традыцый на Астравеччыне актыўна выступаюць не толькі дарослыя і імянітыя майстры, але і юныя хлопчыкі і дзяўчынкі. Так, напрыклад, у сярэдняй школе нумар 2 горада Астраўца створаны і актыўна дзейнічае музей «Беларуская хатка». Зазірнуўшы сюды, кожны хлопчык і дзяўчынка можа ўявіць сабе, як жылі яго прадзядулі і прабабулі. Многія з маладых астраўчан вучацца, актыўна займаюцца і ўдзельнічаюць у самых розных конкурсах і выставах, прысвечаных народным рамёствам і фальклору. Яны не толькі могуць заспяваць песні сваіх бабуль, расказаць, якая рэч для чаго выраблялася нашымі продкамі, але і зрабіць нешта падобнае. Дзякуючы ўсяму гэтаму беларуская культура на Астравеччыне жыве і будзе жыць.